Паэма Гамера «Адысея» за ўсю гісторыю перакладалася на англійскую мову ажно 70 разоў. Першы пераклад быў зроблены яшчэ ў 1616 і ўсё яшчэ няма ніводнага поўнага перакладу гэтага тэксту на беларускую мову. Продажы друкаваных выданняў «Адысея» апошнім часам павялічыліся неймаверна. І такая пільная ўвага да антычнага эпасу безумоўна звязана з выхадам на экраны новага фільма Крыстафера Нолана пра доўгае вяртанне дадому славутага героя Траянскай вайны. Многія заўважаюць, што «Адысей» у Нолана атрымаўся хутчэй падобным не да героя-пераможцы, а да чалавека, які хоць і не пацярпеў відавочную паразу, але нейкім чынам апынуўся вельмі блізка да яе. А ўсе гэтыя міфалагічныя перашкоды паказаны ў фільме не як прыгоды, якія затрымліваюць вяртанне героя, а як траўма, інсцэніраваная ягоным розумам, каб неяк перажыць тое, што з ім здарылася. Фільм Нолана як бы прапануе нам паразважаць над пытаннем, што адбываецца з чалавекам, які занадта доўга быў на вайне, каб проста вярнуцца дадому. Што такое гераічнасць? Сучасная культура ўвогуле інакш глядзіць на гераічнасць. Мы жывём пасля стагоддзя войн, задакументаваных так падрабязна, як ніколі раней. Мы ведаем, што такое кантузія, флэшбэкі, маральная траўма салдата. У гамераўскім свеце такіх катэгорый проста не існавала. Вайна была месцам, дзе мужчына здабываў клеус, славу, гонар, а не месцам, дзе ламалася ягоная псіхіка. Калі Нолан робіць з Адысея траўмаванага салдата, і ён робіць яго больш зразумелым для нас, мы можам прачытаць гэтую траўму і паспачуваць ёй. А вось гамераўскі Адысей не просіць у нас пагады. І ён проста ёсць. Хітры, жорсткі, часам жудасны. Успомніце, як у канцы паэмы ён карае служанак, якіх падазрае ў сувязі з жаніхамі. Гэта ж масавае забойства жанчын. А апавядальнік не асуджае гэта і не апраўдвае, ён проста канстатуе. Калі Нолан тлумачыць і апраўдвае героя праз прычынна-выніковую логіку, ён такі, бо перажыў вайну, бо страціў людзей, бо адчувае віну, то Гамер нічога не тлумачыць. Эпас увогуле не прадугледжвае псіхалагічнай матывацыі ў сучасным сэнсе. Характар персанажа паказваецца праз учынкі. Гэта асаблівасць жанру. Эпас паказвае, а не тлумачыць. Чаму варта чытаць арыгінал? Ды менавіта таму, што паэма прымушае нас саміх думаць і вырашаць, ці заслугоўвае герой спагады, ці не. Фільм робіць гэтую працу за нас. Нам паказваюць, у героя траўма, і мы спачуваем. Паэма ж пакідае гэтую працу чытачам. Чытанне Гамера – гэта трэніроўка ва ўласнай маральнай самастойнасці. І зараз я прапаную вам правесці маральны эксперымент. Давайце прачытаем гэтую паэму, звяртаючы ўвагу на тое, як паказана ў ёй процістаянне двух тыпаў выжывання – адкрытай стойкасці і татальнай маскіроўкі. Пенелопа і Адысей. Па сутнасці, яны абое майстры аблогі, але маральна яны на розных палюсах. Яна абараняе, ён заўсёды нападае. Калі пакінуць у баку ідэалізаваны і рамантызаваны вобраз вернай Пенелопы, то стане відавочным і вартым увагі той факт, што яна не проста чакае. Яна вядзе перамовы аб уласным выжыванні і аб выжыванні свайго сына на працягу многіх гадоў, без арміі, без мужа, амаль без саюзнікаў. Яна атрымае сваю аблогу ў адзіночку. А слова «жаніхі», якое выкарыстоўваецца ў класічных рускамоўных перакладах, гучыць у гэтым кантэксце амаль камічна. Насамрэч, гэта банда, якая спрабуе забіць яе сына і трымае саму яе ў становішчы закладніцы ва ўласным доме. Пенелопа выжывае праз стратэгію тканіны. Яна дзейнічае адкрыта, хай сабе і хітра. Яна трымае аблогу гадамі без гарантыі, што муж вернецца, і гэта пазнавальна для кожнага, хто жыў у стане нявызначанасці, чакаючы навін, якія могуць і не прыйсці. Адысей выжывае праз татальны падман. Ён увогуле ніколі не дзейнічае адкрыта. Нават калі ён вяртаецца дадому, да жонкі, ён не кажа ёй праўду адразу. Ён правярае яе, падманвае, назірае здалёк, нават калі небяспекі ад жаніхоў яшчэ не ліквідаваныя. І гэта можна было патлумачыць асцярожнасцю, але ён працягвае і тады, калі ўсе забітыя. Адысей не ўмее спыніцца выжываць нават тады, калі небяспека ўжо мінула. Ён не можа выйсці з рэжыму вайны. Амаль увесь шлях Адысей суправаджае Афіна. Яна маскіруе яго, дае парады, з'яўляецца ў крытычныя моманты, нават фізічна змяняе яго знешнасць, каб дапамагчы здабыць перамогу. Пенелопе багіня дапамагае значна менш. І трэба сказаць, гэта даволі дзіўная дапамога. У 4-й песні яна пасылае ёй суцяшальны сон пра сына, а ў 18-й робіць яе прыгажэйшай перад жаніхамі. Але пытанне, навошта? Афіна робіць Пенелопу прыгажэйшай і толькі распальвае жарсці жаніхоў, якраз перад тым, як Адысей мае іх усіх забіць. І гэта робіць ганьбу жаніхоў яшчэ большай. Яны жадаюць жанчыну, якая праз некалькі гадзін стане прычынай іх смерці.
Але з пункту гледжання самой Пенелопы гэта абсалютна нічога ёй не дае, акрамя яшчэ большай небяспекі. А напрыканцы Афіна на нейкі час дае Пенелопе заснуць, каб яна не пакутавала. І гэта адбываецца якраз тады, калі Адысей учыняе дома крывавую расправу. Гэтыя жэсты Афіны можна ўспрымаць у лепшым выпадку як міласэрнасць, але не як саюзніцтва. Яна дапамагае Пенелопе перажыць боль, але не дзейнічаць. Адысею яна дапамагае перамагчы. І ў той жа час Пенелопа ў паэме не прадстаўлена як бездапаможная ахвяра. Яна хітруе, кіруе домам, кантралюе інфармацыю. Яе сіла не ў тым, што ёй дапамагаюць, а ў тым, што яна выжывае без дапамогі. Яна не ахвяра сістэмы. Яна перамагае насуперак сістэме, у адзіночку. Афіна Паллада. У фільме Крыстафера Нолана вобраз багіні Афіны паказаны не так, як у паэме. Тут яна не нагадвае мудрага стратэга, які нашэптвае Адысею ваенныя планы. Яна, хутчэй, галюцынацыя, што паўстае з вобраза траянскай жрыцы, якую абезгаловілі падчас крывавай развязкі з траянскім канём. І ахвяра гэтай жанчыны настолькі глыбока ўрэзалася ў свядомасць Адысея, што ён на працягу 10 гадоў уяўляе сабе гэтую забітую жрыцу ў вобразе спадарожніцы багіні Афіны. І яшчэ прыкметна тое, што гэтую багіню бачыць толькі Адысей. Гэты вобраз прывязаны выключна да свядомасці галоўнага героя. У паэме Афіна аб'ектыўная сіла свету, знешняя рэальнасць, якую бачаць у розных абліччах і іншыя персанажы, не толькі Адысей. Яна дзейнічае ў шырэйшым боскім парадку, дзе ёсць увесь пантэон, з якімі наспрачаецца і дамаўляецца на Алімпе. У Нолана ж яна праекцыя віны аднаго канкрэтнага чалавека, замкнёная выключна ў ягонай галаве. Калі Афіна не багіня, а сімптом, то ў фільме ў вобразе Адысея мы бачым чалавека, якім не можа адпусціць момант забойства нявіннай жанчыны і ператварае гэтую віну ў ілюзію апекі. Тое, што ў Гамеры чытаецца як гонар і абранасць, Адысею дапамагае сама багіня мудрасці, у інтэрпрэтацыі Нолана ўспрымаецца як знак таго, наколькі глыбока герой траўмаваны. І калі Афіна для Адысея гэта яго ўнутраная гутарка самім сабой, то ў Пенелопы за ўсю паэму і фільм няма нават уяўнага саюзніка. Яна не размаўляе з галюцынацыямі, яна размаўляе з рэальнымі жаніхамі, рэальнай пагрозай у рэальным часе, без анічога, што хаця б падманна нагадвала абарону звыш. Моц рытуалу. У Адысея расфокусаваная траўма без канкрэтнай задачы. І ён блукае 10 гадоў без фіксаванай кропкі, без канкрэтнага паўторных зразумелага дзеяння, якое трэба выконваць кожны дзень. Ягоная віна глобальная, размытая, звязаная з усёй вайной, з тысячамі забітых, з адной канкрэтнай жанчынай, якую ён не можа адпусціць. Калі няма структуры, у якую можна ўкласці боль, псіхіка часта пачынае будаваць уласную. І Афіна, магчыма, гэта і ёсць гэтая структура. Спосаб зрабіць невыносны хаос кіраваным, надаўшы яму твар, голас, форму апекі. У Пенелопы, наадварот, ёсць вельмі канкрэтная паўторная штодзённая задача – ткаць і распускаць тканіну. Гэта не проста хітрасць, гэта рытуал, які структуруе час і не дае трывозе стаць хаатычнай. У яе ёсць дакладна вызначаны гарызонт. Пратрымацца, пакуль сын не падрасце, пакуль не з'явіцца пэўнасць, гэта не менш пакутліва, чым блуканне Адысея. Але гэта арганізаваны боль, а не расфокусаваны. А арганізаваны боль лягчэй несці без таго, каб выдумляць сабе уяўных саюзнікаў. Сам рытуал становіцца саюзнікам. І вось вам урок выжывання ад Пенелопы. У яе гісторыі ёсць адна рэч, якая важнейшая за стойкасць саму па сабе. У яе была рэгулярная цыклічная дзея, якая надавала сэнс кожнаму дню. Яна не проста казала сабе «я буду моцнай». Яна знайшла канкрэтнае паўторнае дзеянне, якое трымала яе на паверхні, пакуль вялікае пытанне вельмі працяглы час заставалася без адказу. Урок выжывання ад Адысея – ствары сабе уяўнага саюзніка, каб зазямліцца пасярод хаосу. У Адысея, дарэчы, ажно 2 такіх саюзніка – Афіна і Пенелопа. Багіня і рэальная жанчына, прызначаная на пасаду ўнутранай апоры. Верная жонка, якая чакае яго дома ажно на працягу 20 гадоў. Чаго ў фільме няма? Крыстафер Нолан публічна патлумачыў, чаму пакінуў па-за экраннай гісторыі адзін з найбольш яркіх момантаў паэмы. Калі Адысей пры дапамозе хітрасці перамагае цыклопа Паліфема, ён на пачатку называе аднавокаму велікану сваё выдуманае імя «Ніхто». І ён робіць усё правільна, прыдумвае ідэальнае імя, разлічвае, як яно спрацуе, наладжвае ўцёкі бездакорна, а потым, ужо ў бяспецы, на караблі, яго так і падмывае раскрыць сваю сапраўдную ідэнтычнасць.
З-за сваёй пыхі Адысей крычыць цыклопу сваё сапраўднае імя, калі ўцякае. Нолан, тлумачачы, чаму прыбраў гэты эпізод, сказаў, што проста не змог перакласці гэты моўны жарт на сучасную англійскую, бо ніхто уціс гучыць падобна на памяншальную форму імя Адысей толькі ў арыгінальнай грэчаскай мове. Але ўсё ж шкада, што гэты эпізод быў выключаны, бо ён раскрывае характар Адысея найлепшым чынам. Найбольшая слабасць Адысея гэта не хлусня, а немагчымасць вытрымаць, што яго розум застанецца неацэненым. Яму мала перамагчы, яму трэба, каб вораг ведаў, хто менавіта яго перамог. І гэта ўжо не пра стратэгію выжывання, гэта пра эга. І самае жудаснае, што за гэтую ягоную слабасць плацяць удзельнікі ўсёй ягонай каманды. Менавіта праз гэты выкрык Пасейдон даведваецца, каго праклінаць, менавіта таму вяртанне зацягваецца на гады, менавіта таму гінуць усе людзі Адысея, і ён вяртаецца адзін. У гэтай сцэне Гамер найбольш яскрава паказвае, што галоўная праблема Адысея гэта не хітрасць сама па сабе, бо хітрасць яго шаратуе. А галоўная ягоная праблема ў тым, што ён не можа своечасова сябе стрымаць. І для параўнання, стрыманасць якраз тая рыса, якая ўласцівая Пенелопе. У фінале паэмы, калі Адысей забівае ўсіх жаніхоў і прызнаецца жонцы, хто ён ёсць на самай справе, Пенелопа не кідаецца яму ў абдымкі, яна моўчкі сядзіць, назірае, і нават Тэлемах абураецца на маці з-за таго, што яна такая халодная, у, здавалася б, самы шчаслівы момант яе жыцця. І тады яна ставіць Адысею апошняе выпрабаванне. Загадвае служанцы вынесці ложак з іх спальні за парог. Гэта немагчыма. Адысей сам калісьці зрабіў гэты ложак, выразаўшы яго з жывога ствала аліўкавага дрэва, якое расло проста праз падлог пакоя. Ложак немагчыма зрушыць, не разбурыўшы яго. Толькі сапраўдны Адысей можа ведаць гэтую таямніцу. Ён, пачуўшы загад, выбухае абурэннем. І менавіта гэты выбух, гэтае веданне немагчымага факта канчаткова пераконвае Пенелопу. І вось дзе кантраст з цыклопам. Адысей не можа стрымаць сябе ад выкрыку ўласнага імя, нават тады, калі маўчанне яго б выратавала, яму карціць быць пазнаным і прызнаным. Пенелопа ж, наадварот, не дазваляе сабе прызнаць чалавека, якога яна чакала доўгіх 20 гадоў, пакуль не атрымае бездакорны доказ. Яна стрымлівае сябе, хоць яна прагне кінуцца ў абдымкі доўгачаканаму мужу, але яна стрымлівае сябе дзеля асцярожнасці. У паэме, дарэчы, сказана, што Пенелопа баялася, каб хто-небудзь багоў не падмануў яе, прыняўшы аблічча яе мужа. І такая падазронасць мела падставы. У грэчаскай міфалогіі багі часта прымалі аблічча іншых людзей. Стрыманасць Пенелопы – гэта не адсутнасць пачуцця, гэта дысцыпліна пачуцця, набытая ёй за гады пастаяннай пільнасці. Тэлемах – дзіця вайны. У паэме Гамера першыя 4 песні наогул прысвечаны толькі сыну Пенелопы і Адысея – Тэлемаху. Гэта юнак, які вырас у доме, акупаваным чужой уладай, жаніхі нішчаць ягоную спадчыну, зневажаюць маці, а сам ён у пачатку паэмы не мае ні ўлады, ні голасу ва ўласным доме. Афіна, у выглядзе старога сябра сям'і, прыходзіць менавіта да яго першага, а не да Адысея, і пасылае яго ў падарожжа да Нестара і Менелая. Не столькі, каб знайсці бацьку, колькі каб сустрэцца з мужчынамі, якія вярнуліся з вайны, і навучыцца ў іх неабходным мужчынскім якасцям. А вось фільм Нолана цікава паказвае эмацыйную дынаміку паміж сынам і маці. Замест мудрай і стрыманай Пенелопы, пра якую мы гаварылі раней, фільм часам паказвае яе больш яраснай. А Тэлемах у гэтым дуэце паказаны амаль няспелым. Сама ж маці і дакарае яго за няспеласць, верагодна, чакаючы ад яго падтрымкі і дзеянняў. Атрымліваецца, што сын, выхаваны маці, якая пастаянна знаходзіцца ў стане мабілізацыі і абароны, не паспявае навучыцца быць дарослым. Па-першае, таму што няма побач бацькі, мужчыны, з якога можна было браць прыклад, а па-другое, таму што маці сама занятая праблемай выжывання, а не выхаваннем сына ў класічным сэнсе. Яе злосць на яго няспеласць – гэта выглядае як даволі рэалістычны псіхалагічны партрэт жанчыны-маці, якая 20 гадоў трымае аблогу ў адзіночку, і ў яе проста фізічна няма рэсурса быць яшчэ цярплівай выхавацелькай. Яе стомы і раздражненне на сына – гэта плата за ўласную стойкасць. У першай песні, калі Пенелопа спускаецца ў залу і просіць спевака не выконваць больш песню пра пакутлівае вяртанне ахейцаў, бо гэта ёй нясцерпна слухаць, Тэлемах гаворыць маці прыблізна наступнае.
Гаворка гэта справа мужчын. І ён адсылае яе назад у яе пакоі да ткацкага станка. Гэта яго першая самастойная сцэна ва ўсёй паэме і вельмі паказальна, што ён пачынае з таго, што загадвае уласнай маці замаўчаць, хоць яшчэ не давёў уласнай сталасці ніякім канкрэтным учынкам. У фільме Нолан не проста змяняе тон, але ён, здаецца, пераварочвае гэтую сцэну да гары нагамі. Цяпер менавіта Пенелопа ставіць сына на месца, а не ён яе. Яна чакае ад сына сталасці і абароны, але не атрымлівае гэтага. І яе расчараванне выяўляецца ў тым, што яна дакарае яго. Жаночы свет Гамера. Брытанскі пісьменнік Сэмюэл Батлер у 1897 годзе ў кнізе «Аўтарка Адысеі» сфармуляваў доказы, пры дапамозе якіх ён імкнуўся абгрунтаваць сваю здагадку. Адысею насамрэч напісала жанчына. Асноўныя аргументы Батлера былі такія: дэталёвасць побытавага жаночага свету, незвычайная колькасць і глыбіня жаночых персанажаў, слабае веданне мараходства і геаграфіі. Батлер заўважыў пэўныя недакладнасці ў апісанні марской справы, але такія аргументы Батлера большасць даследчыкаў лічаць даволі слабымі і непераканаўчымі. Дэталёвасць побыту магла быць проста часткай эпічнай традыцыі апавядання пра дом і мірнае жыццё, у адрозненні ад ваеннай Іліяды. І гэта не залежыць ад таго, кім быў аўтар – мужчынам ці жанчынай. Але, безумоўна, варта пільнай увагі тое, што аўтар паэмы, кім бы ён ні быў, і сапраўды значную ўладу над разгортваннем сюжэту аддае менавіта жанчынам. І ў той жа час нельга забываць пра рэчы, якія мы ўжо разбіралі. Тэлемах без асаблівых падстаў загадвае замаўчаць уласнай маці, Афіна нераўнамерна размяркоўвае дапамогу паміж Пенелопай і Адысеем, сцэна з масавым забойствам служанак апавядаецца зусім без спагады. Паэма магла быць напісана і мужчынам, і жанчынай, і гэта не змяняе таго факту, што ў ёй папросту паказаны той антычны свет, менавіта такі, які ён быў, без асабістай пазіцыі аўтара наконт усяго гэтага. Уважлівасць да жаночага побыту не абавязкова азначае жаночае аўтарства. Гэта можа быць проста ўвага да свету, у якім жанчыны кіравалі домам, пакуль мужчыны ваявалі, што само па сабе даволі рэалістычна для той эпохі. Аднак мне тут хочацца звярнуць увагу на тое, як фільм сістэматычна дадае жаночым персанажам псіхалагічную матывацыю, якой зусім не было ў арыгінале. Нават жанчыны, якія робяць дрэнныя ўчынкі, у фільме робяць іх, спрабуючы аднавіць нейкую справядлівасць. Калі ў арыгінале жанчыны дзейнічаюць і Гамер не тлумачыць чаму, то ў фільме жанчыны рэагуюць. І рэжысёр заўсёды тлумачыць, на што менавіта яны рэагуюць. Магчыма, найбольш перапрацаваны жаночы вобраз у фільме – гэта вобраз Цырцэі. У паэме Цырцэя прыгожая чараўніца, якая жыве адна на выспе. Яна частуе людзей Адысея зачараванай ежай і ператварае іх у свіней, амаль дзеля забавы. Тэкст не дае ёй асаблівай матывацыі. Толькі калі Адысей, абаронены зёлкамі ад Гермеса, не паддаецца яе чарам, яна становіцца ягонай каханкай, а потым, пасля года сумеснага жыцця, дае яму параду наконт шляху ў Аід. У фільме Цырцэя не забаўляецца. Калі салдаты Адысея прыходзяць да яе, яна спачатку паказана спалоханай жанчынай, самотнай, безабароннай перад групай узброеных мужчын. І толькі адчуўшы іх здзічэлую адчайнасць, яна ператварае іх у свіней. Калі Адысей вяртаецца, яна яго злосна дакарае за тое, што ён паслаў брудных салдат з пустымі жыватамі і гарачай крывёй у дом самотнай жанчыны. І потым кажа фразу, якая, здаецца, і з'яўляецца ключом да ўсяго вобраза. Яна не ператварыла іх у свіней. Яна проста паказала, кім яны насамрэч з'яўляюцца. У фільме яна чараўніца, якая абараняецца ад мужчынскага гвалту, а не капрызная спакусніца. Хто такая Наўсікая? Гэтага вобраза няма ў фільме і шкада, бо гэта, бадай, самы чысты, пазбаўлены хітрыкаў жаночы вобраз у паэме. Гэта маладая, незамужняя царэўна Фіакаў. Яна знаходзіць Адысея знясіленага на беразе пасля караблекрушэння, дае яму адзенне, вядзе да бацькоў, дапамагае трапіць на банкет, дзе ён і распавядае сваю гісторыю. Паміж імі ўзнікае лёгкі намёк на пачуцці. Наўсікая, здаецца, марыла пра такога мужа, як ён, але яна не настойвае, не спакушае, не патрабуе. Яна проста дапамагае знясіленаму чужынцу і адпускае яго дадому, куды ён і трымае свой шлях.
Наўсікая адзіная ва ўсёй паэме жанчына, чые адносіны з Адысеем будуюцца не на ўладзе, палоне альбо хітрасці, ні з яго боку, ён яе не выкарыстоўвае, не падманвае, ні з яе, яна яго не спакушае і не утрымлівае. Гэта чыстая гасціннасць, ксенія, той самы канцэпт, які згадваецца ў паэме не раз. Прыбраўшы Наўсікаю, Нолан прыбраў той самы адзіны момант, калі жанчына дапамагае Адысею проста з чалавечнасці. Усе астатнія жанчыны альбо спакушаюць яго, як Цырцэя, альбо трымаюць у палоне, як Каліпса, альбо выпрабоўваюць, як Пенелопа. Наўсікая выключэнне. Але ж мы памятаем, што ў фільме жаночыя персанажы атрымліваюць больш складаныя матывацыі і часта функцыянуюць як люстэрка да траўмы Адысея. А таму Наўсікая сапраўды не ўпісалася б у гэтую схему, бо яе роля не тлумачыцца ані траўмай, ані пагрозай, ані ўладай. Яна проста добрая. Апраўданне для Адысея. І некалькі слоў пра яшчэ адзін жаночы вобраз німфу Каліпса. У паэме яна трымае Адысея на сваім востраве 7 гадоў у палоне, прапануе яму вечную маладосць і несмяротнасць, калі ён застанецца з ёй назаўжды. Гэта не мяккая спагадная фігура, гэта магутная німфа, якая трымае мужчыну супраць яго волі, нягледзячы на тое, што ён увесь час плача на березе, сумуючы па Пенелопе і доме. І толькі загад Зеўса праз Гермеса прымушае яе адпусціць Адысея. Нолан робіць вобраз гэтай німфы зусім іншым. У фільме яна ратуе Адысея пасля караблекрушэння, гоіць ягоныя раны і корміць яго лотасам, каб заглушыць боль ад траўмы. Толькі паступова гэтая апека ператвараецца ў прывязанасць. Яна становіцца яго каханкай і адкладвае ягоны адплыў наколькі можа. Гэта значыць, што фільм як бы здымае з яго адказнасць за здраду. У фільме ён паказаны амаль як ахвяра наркатычнага стану, а не як мужчына, які свядома столькі гадоў дзеліць ложак з іншай жанчынай і фактычна здраджвае сваёй жонцы. Чаму варта глядзець фільм? Кожнай інтэрпрэтацыя вядомага літаратурнага сюжэту расказвае штосьці цікавае пра той гістарычны перыяд, калі яна была створана. Тое, што мы з вамі заўважылі, сістэматычнае дадаванне маральных апраўданняў жаночым персанажам, зняцце з Адысея адказнасці за здраду, ператварэнне багоў у магчымую псіхічную праекцыю – усё гэта невыпадковыя рашэнні. Гэта паказвае, як сучасны чалавек глядзіць на праблемы віны, траўмы, як падсвечваюцца некаторыя гендерныя аспекты праз прызму антычнага тэксту. Спрэчка пра тое, наколькі дакладная экранізацыя адпавядае арыгіналу, тут не мае ніякага сэнсу. А вось пытанне, як гэта інтэрпрэтацыя паэмы Гамера паказвае нашу сучасную культуру. Вось гэтае пытанне і сапраўды вартае ўвагі. Думаю, што гэта можа стаць добрым фінальным тэзісам. Не варта ставіць пытанне, ці правільна Нолан экранізаваў Гамера. А вось на чым і сапраўды варта паразважаць, чаму такая версія Адысеі патрэбная нам менавіта зараз.